Сем сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько. Хвала Христу, вітаем вас на чарговым выпуске праграмы «Сем сакраментаў касцёла». І у эфіры вядучая Надзея Бука і ксёндз-канонік Юрый Санько, прабож парафіі Святой Тройцы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінску. І тэма нашай праграмы сёння – гэта сакрамент пакаяння. Хвала Христу, ксёндз Юрый. Хвала навекі. І першым мы перайдзем да разважання над нашай тэмай. Я хацеў бы яшчэ раз нагадаць пра тую падзею, якая адбудзецца ўжо ў гэтую суботу, 23 кастрычніка. Адбудзецца вялікая урачыстасць. А 11 гадзіне падчас святой імшы адбудзецца афіцыйнае ўступленне на пасаду мітрапаліта нашага арцыбіскупа Юзафа Станеўскага. Таму як увесь гэты час чакання на мітрапаліта, час падрыхтоўкі да гэтай важнай падзеі, мы атулялі нашага арцыбіскупа малітвай. Таксама і зараз заахвочваю ўсіх вас атуліць яго сваёй малітоўнай падтрымкай. І гэта вялікая радасць, таму што мы амаль штогод чакалі прызначэння мітрапаліта, і вось мы маем арцыпастара. Няхай добры Бог благаслаўляе яму ў служэнні, а хто мае магчымасць і жадае паўдзельнічаць у вось гэтай падзеі, святая імша адбудзецца 11 гадзіне ў архікатэдры. Так што запрашаем шчыра ўсіх. Думаю, што гэта будет, канешне, вельмі важна такая падзея для ўсяго каталіцкага касцёла Беларусі. Безумоўна. Ну а зараз мы пераходзім да нашых пытанняў. Першае гучыць так, як калі чалавек кажа, што не мае грахоў, таму не бачыць патрэбу прыступаць да сакрамента пакаяння, што ў такіх выпадках рабіць? Відаць, сакрамент пакаяння гэта ось на маё уласнае так перажыванне гэтага сакраменту. Я вельмі люблю сакрамент пакаяння, таму што гэта момант, калі ты з уласнага досведу, калі ты бачыш сваё духоўнае развіццё, ты можаш яго ацаніць. І я таму вельмі люблю і спавядацца, і спавядаць люблю людзей, дапамагаць ім вось у гэтым крочанні у духоўным развіцці, у пошуку Бога, у адкрыцці Бога ў сваім жыцці. Менавіта гэта адбываецца найчасцей у сакраменце пакаяння, таму што Бог надзяляе нас неабходнымі дарамі і ласкамі, каб уразумець грэх. Ён не перастае нам добраслаўляць і ўзмацняць нас у падрыхтоўцы да гэтага сакраменту, таму што пакаянне гэта не эмоцыя, гэта такі сапраўды доўгі працэс працы над сабой, таму што мала заўважыць грэх, трэба яшчэ прыкласці шмат намаганняў, каб выправіцца. Канешне, чалавеку, які кажа, што ён не мае граху, пра такога чалавека напісана ў святым пісанні. Калі ты кажаш, што не маеш граху, ты ўжо грашыш. Вось, таму тут тады трэба паразмаўляць, што для чалавека гэта сакрамент. Найчасцей так кажуць людзі, якія не жывуць рэлігійным і духоўным жыццём. Таму што калі прыходзіць чалавек і кажа, якія што мы мне грахі? Грахоў таму мне не маю. А ты пачынаеш размаўляць, і тады высвятляецца. Чалавек у нядзелю не ходзіць на святую імшу. Чалавек не захоўвае пятнічны пост, напрыклад. І гэтак далей. Таму з такім чалавекам трэба шмат працаваць. Той, хто так катэгарычна кажа, вось, гэта значыць, што чалавек яшчэ не адкрыў вось гэтага сутнасці і сакраменту споведзі, і увогуле яшчэ дзесьці далёка нават знаходзіцца ў разуменні свайго ўнутранага жыцця, сваю духоўнасць. Найчасцей такі чалавек жыве, ён можа быць добрым чалавекам па-сапраўднаму, але ён жыве штодзённасцю, жыве якімісьці матэрыяльнымі больш запатрабаваннямі, матэрыяльным такім жыццём. Таму, калі пачынаеш размаўляць з чалавекам, то ён зусім па-іншаму тады адкрываецца. А як справіцца са страхам перад споведдзю? Увогуле, чаму чалавек павінен вызнаваць свае грахі ў прысутнасці святара? Тое, што ёсць страх перад споведдзю, гэта добра сведчыць пра нас. Таму што ёсць мы ўжо як-то разважалі, што ёсць два віды страху. Да? Напрыклад, перад тым, чаму чалавек баіцца ўчыніць грэх.
Ёсць два віды страху. Першы страх — это таму, што баіцца быць пакараным, і гэта неправільны падыход. І другі страх, калі чалавек пачынае развівацца, другі страх — гэта калі ён праз свой учынак баіцца зрабіць балюча таму, каго любіць і хто яго бязмежна любіць. Вось. Калі ёсць страх перад споведдзю, гэта таксама кажа пра чуласць нашага сумлення, што нам неёмка, што вось здарыўся такі момант і не трэба хвалявацца. Калі ёсць калі ёсць вялікае хваляванне, не бойцеся. Тэзісна нават зазначце тыя грахі, проста напішыце на картцы, каб прыйшоўшы да споведзі вы не губляліся і пазней не было сумневу, што ваша споведь важная, таму што вы забылі сказаць грэх. Вось чаму мы павінны спавядацца перад святаром. Па-першае, Езус, як наш Бог, як Сын Божы, Ён дае такую установку апостолам: ідзіце, навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Отца і Сына і Духа Святого, каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаныя. Гэта першы момант духоўны, што Езус дае ўладу святару такую, што ён можа адпускаць грахі, выслухоўваць іх і адпускаць. А з іншага боку, гэта таксама псіхалагічны момант. Мы не настолькі духоўна развітыя, таму што чалавек, які духоўна развіты, у яго няма такіх пытанняў. Найчасцей такія пытанні ўзнікаюць у людзей, якія, можа, да канца яшчэ не засмакавалі сакрамент споведзі. Гэта псіхалагічны момант, калі таксама вось момант гэтай, каб аддаць. Тады чалавек, калі прамаўляе, ён разумее, што вось ёсць гэта нават разуменне, што я аддаю грахі, што я не затрымліваю іх для сябе. І таму, як ёсць у такім жыццё, ёсць такая жыццёвая такая праўда, якая паказвае логіку. Калі мне радасна, я дзялюсь гэтай радасцю з іншым чалавекам, то радасць становіцца больш. Удвая, так. Да, удвая, таму што другі чалавек за мяне радуецца. Калі, напрыклад, мне сумна і горасна, я дзялюсь сваім болем з бліжнім, мне здаецца, што мне стала лягчэй, я падзяліўся, як бы яна памяншаецца, гэта боль. Вось, падобнае можна было правесці паралель з сакраментам пакаяння, сакраментам споведзі, што вось я хачу аддаць, да, каб вось быў гэты момант, калі я вызнаю і адмаўляюся, да, у прысутнасці святара, не якойсьці свецкай асобы ці якогосьці знаёмага. Тут вось ёсць, калі ёсць мова пра духоўныя справы, калі ёсць мова пра вось гэты духоўны аспект, вельмі важна, каб мы гэта разумелі, што гэта неабходна зрабіць. І тут, канешне, памятаць заўсёды трэба пра тайну сакрамента споведзі, таму што вельмі часта чалавек баіцца прызнацца ў сваіх грахах, таму што а што падумае святар, а ён пробач, а як я пайду, таму што ён думае пра мяне, што я вось такая, а зараз пайду вызнаваць свае грахі, і таму вельмі часта, і, канешне, гэта вялікая памылка, таму што калі чалавек прыходзіць, спавядаецца ў якімсьці граху, гэта не павінна перашкаджаць святару будаваць усе тыя адносіны, ці гэта супрацоўнік у парафіі і гэтак далей. І з гэтага таксама трэба вырастаць з такога сораму, а як што пра мяне падумаюць? Што пра цябе падумае Бог, калі ты не захочаш паспавядацца, вызнаць грахі, адмовіцца ад іх, перамяніць сваё жыццё? Пра гэта мы павінны турбавацца. Так, сапраўды. А які практыкі дапамагаюць у добрай падрыхтоўцы да штомесячнай споведзі? Канешне, споведзь не павінна быць спантанная. Вельмі часта ёсць такая памылка, што вось прыязджаеш у парафію, на якісьці фэст, ты думаеш, дапамагу пробашу паспавядаць, пробаш увесь заклапочаны у прыгатаваннях, ты ідзеш, сядаеш у канфесіянал, і раптоўна выбудоўваецца чарга. Бо новы святар. Так. Ось. Канешне, такога не павінна быць. Можа гэта дапусціць у якіхсьці выключных на якіхсьці момантах, але, канешне, падрыхтоўка да споведзі павінна быць не 5 хвілін. І таму мы,
касцёл заклікае да рэгулярнай споведзі, каб гэта была частая споведь, раз у месяц, раз у 2 месяцы. Таму што, ну, на жаль, так ёсць, што за нашай такой загружанасці мы можам спакойна забываць, што было, напрыклад, месяц таму назад. Калі чалавек спавядаецца раз у полгода альбо раз у год, но гэта вельмі нелёгкія споведзі, як для святара, як для мяне, як для духоўніка, гэта вельмі нелёгкія споведзі. Тады стараешся чалавека падбадзёрыць, каб наступны раз, прыйшоўшы на споведь ужо не праз год, а паказаць яму сэнс і магутнасць споведзі, каб ён прыйшоў праз месяц. Вось, і ўжо больш так, ну, з чуласцю ставіўся да свайго сэрца, да сваёй душы. Вось, таму найпростшы, канешне, гэта выбудаванне вось гэтых адносін. Як мы будуем адносіны з Богам, і тут уже як выглядае мая малітва, як выглядае маё захаванне рэлігійных практык, як выглядае мая, ну, удзел у сакраментах. Вось гэта адносіны з Богам. Другое гэта адносіны з бліжнім. І тут уже мы глядзім на наша акружэнне, на супрацоўнікаў, на бацькоў, на дзяцей, як у нас выбудоўваюцца з імі адносіны. І, канешне, як і трэці пункт, як узаемаадносіны з самім сабой. Як я клапачуся пра сваё духоўнае развіццё, як я клапачуся і захоўваю свой фізычны стан здароўя і гэтак далей. Наступнае мы можам выкарыстоўваць, вельмі дапамагае таксама ў падрыхтоўцы да споведзі, гэта 10 Божых запаведзяў. Калі мы па пункціках праходзім вось адну за другой запаведзю і разважаем, ну, у чым я быў недасканалы, што мне не дапрацаваў, ці у чым, можа, я аступіўся. Вось гэта вельмі такі важны момант. Таму вельмі важна, каб споведзь была падрыхтаваная. Гэта і для чалавека, таму што гэта вымушае нас вось гэтыя ўмовы добрай споведзі. Каб споведь здзейснілася, мы павінны памятаць пра гэтыя ўмовы добрай споведзі. Рахунак сумлення, я зазначыў свае грахі, жаль за гэтыя грахі, цвёрдае пастанаўленне выправіцца, і толькі пазней наступае споведь. І споведзю не заканчваецца наша праца. Споведь гэта толькі адзін з крокаў у нашым удасканаленні, таму што наступае пазней выпраўленне тых грахоў і правінаў, які я ўчыніў. Вось, і таму пасля споведзі, маючы тую Божую ласку, маючы чыстае сэрца, мы павінны засяроджваць сваю ўвагу на гэтай ласцы. Таму што варта памятаць, што сатана вельмі моцна спакушае нашу памяць. І калі так паглядзець, здаецца, мы рэгулярна спавядаемся, але ўвесь час мы думаем пра нашыя грахі. А Езус нам кажа ў часе святой імшы, у часе пасля кансакрацыі віна: гэта чыніце на маю памяць. Мы павінны памятаць больш пра дары, якія мы атрымоўваем ад Бога, пра благаслаўленні. Вось, і гэта будзе нам дапамагаць у нашым духоўным развіцці. Таму вось гэты падыход такі, калі мы рыхтуемся, калі мы шкадуем за нашыя грахі, вось, так павінна адбывацца. А ў якіх выпадках чалавек можа не атрымаць адпушчэння грахоў? Ёсць некалькі, канешне, такіх момантаў, якія святар засяроджвае ўвагу, напрыклад, падчас сакраменту споведзі. Гэта неўпарадкаванае, напрыклад, жыццё шлюбам, да? Не можа прыступіць чалавек, жывучы у сужанстве і не маючы шлюбу. Тады святар не мае права адпусціць грахі, таму што няма выпраўлення. Таксама адносна таго, напрыклад, сёння гэта так папулярна стала, калі хлопец і дзяўчына кахаюць адно аднаго, і раптам яны вырашылі тут паспрабаваць, ну, і жывуць разам. Розныя могуць быць абставіны. Яны жывуць у адным горадзе, навучаюцца, танней здымаць кватэру удваіх, але вядома, што гэта не вядзе да будавання вось гэтых здаровых адносін паміж хлопцам і дзяўчынай. А тым больш яна ходзіць у касцёл альбо ён, а другая палова не ходзіць. І вось гэтае сумеснае жыццё — гэта вялікі грэх, таму што тут няма паправы. Вось яны, канешне, кажуць: ну, мы ж кахаем адно аднаго, гэта нармальна. Гэта ненармальна. Кахаеце адно аднаго, ёсць роспіс у ЗАГСе,
у нашых умовах, напрыклад, у нашай краіне сакрамент шлюбу толькі ў выключных момантах з дазволу біскупа можа ўдзяліцца сакрамент шлюбу без роспісі ў ЗАГСе. Аднак, калі такіх умоў няма, найперш ЗАГС, пазней шлюб. Вось. І толькі тады мы кажам пра гэта выпраўленне альбо раз'ехацца. Вось. І тады святар ён не можа ўдзеліць адпушчэння грахоў, тому што няма вось гэтага моманту выпраўлення. І наступнае, конечно, калі чалавек прыходзіць да споведзі, бо так трэба, і ён ні за што не шкадуе. Альбо моманты, калі святар бачыць, што чалавек прыляцеў непадрыхтаваны. Найчасцей гэта так здараецца на пахаваннях. Вось, калі трэба паспавядацца, там 10 гадоў не быў у споведзі, чалавек спавядаецца, папа маму не слухаў. Да? Альбо там, матнае слово сказаў, ўсё, ты кажаш, слухайце, і тады ты пачынаеш размаўляць, запрашаеш чалавека прыйсці ў іншы дзень і проста благаслаўляеш на гэтую духоўную працу. Каб чалавек, і тады чалавек, калі ён сапраўды шукае Бога, ён прыйдзе абавязкова. Бывае ж такое, што 10 гадоў не спавядаюцца? І болей. Это по-рознаму бывае. Бывае так, што ў чалавека ёсць якаясьці крыўда, і мы пра гэта, напэўна, казалі, з таго, што святар, можа, не так адказаў, альбо не так паставіўся, таму што быў змучаны, таму што там шмат споведзі. Вось, і, можа, не тактычна себе павёў, і чалавек абразіўся. Гэта вялікая крыўда. За гэта будзе адказваць святар перад Богам, што за яго чалавек перастаў хадзіць на споведь. А пазней здараецца, ён не ходзіць на споведь. Пазней яго жонка не будзе хадзіць, яго дзеці, унукі не будуць хадзіць, таму што ён не пераказаў. Таму што калісьці здарылася такое, прабачце святарам, калі ласка, якія пакрыўдзілі вас, і, напэўна, гэта было ненаўмысна. Вось, няхай гэта не перашкаджае вам вашай лучнасці з Богам, таму што сакрамент споведзі, ён вышэйшы за ўсякія эмоцыі і тое стаўленне нават святара, які можа не заўсёды карэктна себе паводзіць альбо паводзіў. Прабачце і хутчэй, калі доўгі час не былі да споведзі, Бог вас вельмі чакае. Вось такое цікавае пытанне, ці святары і біскупы таксама спавядаюцца? Вось вы, ксёндз Юрый, спавядаецеся? Не, конечно, навошта? Я ж святы ўжо, што тут ўжо всё. Канешне, спавядаемся. У семінарыі, напрыклад, у чым заключаецца фармацыя, напрыклад, маладых семінарыстаў, не толькі ў тым, што яны вывучаюць шмат розных моў, там ідзе фармацыя інтэлектуальная, чалавечая, пастырская і духоўная. І ў семінарыі ёсць абавязак спавядацца кожныя 2 тыдні. І ты найперш на пачатку думаў, што я буду казаць, зачынена навчальная установа, круглыя суткі ты знаходзішся ў закрытым памяшканні, 5 чалавек, калі я навучаўся ў семінары, гэта было больш чалавек, з якімі ты размаўляеш, сустракаешся. Але калі ты пачынаеш духоўна разважаць, калі ты пачынаеш духоўна працаваць, і табе ёсць за што спавядацца. Кожныя 2 тыдні. Кожныя 2 тыдні. Канешне, зараз па-рознаму ёсць. Раз у месяц гэта нармальная споведь, калі ты спавядаешся раз у месяц. Ёсць здарэнні, калі, напрыклад, я як святар, я адказны, і як чалавек слабы, і калі здараецца грэх, і можа быць і часцей споведь. Таму што я адказваю, таму што я прыступаю да алтара, і я павінен памятаць, што я не магу прыступіць да алтара з брудным сэрцам. Тады раз у тыдзень, раз праз тыдзень не будзеш чакаць пакуль месяц. Ты ідзеш да споведзі. І гэта нармальна. Так павінен паступаць кожны чалавек, кожны хрысціянін. Не трэба насіць грэх і не трэба перашкаджаць Богу дзейнічаць у сваім жыцці. Біскупы таксама спавядаюцца? Канешне, біскупа папа рымска спавядаецца. Яго ёсць свой спавяднік, які, больш таго, не проста спавяднік. Тут ідзе ўжо пра духоўнае кіраўніцтва. Не так, што сёння я спавядаюся ў цябе, заўтра я паспавядаюся ў цябе, а паслязаўтра я табе свае грахі раскажу і цябе, можа, чымсьці здзіўлю. Не, тут ідзе мова пра духоўнае кіраўніцтва. Это заўсёды адзін святар, які ведае твае грахі, які ведае твае слабасці, які можа табе, і ты разам з ім бачыш дынаміку развіцця ці дынаміку твайго поспеху, напрыклад, змагання з тым грахом, з тым альбо іншым грахом. Вось. І таму, канешне, вялікая парада для ўсіх, каб гэта быў адзін спаведнік.
спавяднік. Канешне, ў парафіі, дзе, напрыклад, 100 парафіян ці 150, святару будзе складана весці духоўнае кіраўніцтва, асабліва ў такіх парафіях, як у Мінск, вялікія парафіі. Я не магу ўсіх запомніць парафіян. Вось. Тады, напрыклад, парафіяне гэта разумеюць, яны просяць на індывідуальныя такія сустрэчы. Калі ў нас ёсць не толькі споведь, у нас ёсць і размова. Мы разбіраем тыя альбо іншыя моманты жыцця, якія не з'яўляюцца грахоўнымі, але вось пытанне. І тады ёсць такая размова і духоўнае кіраўніцтва. Гэта ідэальна, калі ёсць так вось у духоўным жыцці. А вось што рабіць, калі чалавек не адчувае жалі за які-небудзь грэх, ці споведь лічыцца сапраўднай? Ведаеце, тут таксама гэта складанае пытанне, таму што вельмі часта чалавек, які не разумее грэх, ён можа яго не назваць. Калі ён не мае жалю да гэтага граху, ён можа яго не назваць, і гэта таксама вялікая небяспека. Ёсць канкрэтныя, нельга сказаць правілы, да, гэта не так, што тут якісьці ёсць канкрэтнае стаўленне, да, Бог нам вызначыў тую мяжу, якую, каб не парушыць тую дамову і супрацоўніцтва з ім, мы павінны захоўваць. Вось, канешне, чалавек часта можа сябе, ёсць так свойственна ў чалавеку, і нават гэта часта адчуваецца ў споведзі, калі прыходзіць чалавек, ён называе грэх, а потом пачынае сябе апраўдваць. А гэта не я не вінаваты, гэта суседка альбо сусед, гэта мае дзеці, гэта мае бацькі. А ты пазней спыняеш і кажаш: пачакайце, я зараз не спавядаю вашага сына, там, да, які мае цяжкасці з алкаголем, напрыклад. Я не спавядаю вашу суседку. Зараз мы спавядаемся з вамі за вашыя грахі. Вось. Калі хочаце проста паразмаўляць і расказаць гісторыю жыцця, калі ласка, давайце знойдзем хвілінку, і вы прыйдзеце, раскажаце. Тады чалавек спыняецца найчасцей і, да, разумее, вось, і ўжо спавядаецца свае грахі. Канешне, з такім чалавекам ты пачынаеш размаўляць, які не адчувае граху. Ты пачынаеш тлумачыць яму вось гэтае дзеянне, нават само разуменне выпраўлення, споведь, як любы сакрамент, як і нашае хрысціянства, наша вера, гэта не якаясьці магія. Гэта вялікая праца, якая мае гэту прыгожую мэту, да якой мы імкнемся, да валадарства Божага. І вось гэтая праца, нельга сказаць, што чалавек, калі стаў хрысціянінам, ён ужо, мае якіясьці прывілегіі. Каму шмат дадзена, з таго яшчэ больш спросяць. Вось. Таму мы павінны пра гэта памятаць. І гэтая вось праца, яна не павінна нас палохаць, таму што яна дапамагае нам бачыць гэты свет у іншых фарбах. Мы разумеем, як дзейнічае Бог, мы разумеем, хто такі Бог. Мы пачынаем разумець сябе, мы бачым тыя крыўды, можа, якія мы насілі праз дзесяцігоддзі, ужо будучы дарослым чалавекам, а разбіраемся, што былі якіясьці крыўды ў дзяцінстве. Таму гэтае духоўнае кіраўніцтва, ось такое духоўнае ўзрастанне праз сакрамент споведзі, вельмі важнае. Найчасцей, напрыклад, і вельмі заўсёды, калі ёсць якаясьці праблема у чалавека ў жыцці, першае, гэта ты кажаш, гэта павінна быць споведь, Эўхарыстыя, а тады будзем разбірацца ў тых пытаннях духоўных, жыццёвых, якія ўзніклі. Вось, так павінна быць заўсёды дыялог. Гэта сапраўды так, дзякуй. А калі чалавек не зрабіў цяжкага граху, ці варта ісці кожны месяц на споведь для прафілактыкі? Да, на тэхагляд нашага сэрца. Можна было б так пажартаваць. Варта. Таму што грэх, ён мае такую, хоць мы кажам, што і на пачатку святой імшы ёсць момант, калі мы шкадуем за свае штодзённыя грахі, учыненыя ненаўмысна, несвядома. Вось, аднак вось гэта рэгулярнасць, тут ужо ідзе мова пра духоўную працу над сабой, духоўнае ўзрастанне. Чалавек, які выходзіць на гэты шлях духоўнага развіцця, яму не трэба тлумачыць, што трэба раз у месяц быць у споведзі. Ён гэта разумее. І таму гэта адбываецца, вось гэтая такая супраца з духоўніком. Споведь таксама гэта не толькі месца, дзе мы ачышчаемся ад грахоў, гэта месца, дзе мы набіраемся сілы, духоўнай сілы, узмацняемся. Вось. І таму
гэтая паслядоўнасць у духоўным жыцці она вельмі важна, она не павінна быць спантанічная, таму што духоўнае развіццё, як і любое развіццё, чалавек, які займаецца спортам, схадзіўшы два разы на стадыён, ён не едзе на чэмпіянат ці на якісь сараўнаванні, таму што ён ясна разумее, што для того, каб быў якісьці поспех і у спорце ці ў якойсьці навуцы, у чым заўгодна. Гэта праца, цяжкая праца, складаная праца, якая з дня ў дзень адбываецца. Тое самае з духоўным жыццём. Не бывае так, што чалавек, прайшоўшы, напрыклад, якісьці момант малітвы заступніцкай, пра мы яе казалі, ці ачысціўся ад граху, ўсё, ён можа скласці спакойна ручкі і сказаць, наступны раз сустрэнемся з ксяндзом уже пасля першай святой камуніі, калі будзем рыхтавацца да шлюбу. Это вялікая памылка, і таму гэтага нельга дапускаць. Так, вялікі дзякую. Вось так наша праграма ўжо падышла к канцу, але мы сустрэнемся з вами праз 2 тыдні уже на наступнай праграме. Вялікі вам дзякую за гэтую шчырую размову. Мы нагадуем, што ў эфіры была праграма «7 сакраментаў касцёла», яе вядучая Надзея Бука і ксёндз-канонік Юрый Санько, пробыш парафіі Святой Троіцы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінску. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечныя амен. Дзякуй вялікі і за вашу зваротную сувязь. І будзем разам тварыць і нашу перадачу, і разам будзем разважаць над важнымі момантамі нашага духоўнага жыцця. Пахвалёны Езус Христос. До новых сустрэч. До сустрэч. «7 сакраментаў касцёла». Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько.